Вітаю, сябры! Увесь час у каментарах вы пішаце мне, каб у мяне на канале з'явілася больш беларускай кухні. А я вам все абяцаю да абяцаю. Дык вось ведаеце, на канале Патэльня вас ніколі не падманаць. Я абяцаў, я выконваю. Таму сёння мы прыгатуем беларускія наліснікі. Вось што нам сёння патрабуецца. Ну, па-першае, давайте прыгатуем цеста. Для гэтага абавязкова трэба прасеяць муку. Таму што калі мы прасеиваем муку, мы пазбаўляем яе ад мусару і розных кавалачкаў, якія будуць мешаць нам, щоб не было комочкаў. Просеяли муку и отставляем ее в сторонку, а в другой миске смешиваем наше яйко, все наше молоко. Абавязкова сачыце за тым, каб молоко было не з холодильника, а теплое, комнатной температуры. Я достал гэта молоко, часа за 4 до приготования яно стояло при комнатной температуре. И вот так вот венчиком разбиваем яйцо наше, яйко, и вымешиваем. Додаем сюда цукор, соль и одразу сланечниковый олей. Так, все это добро венчиком перемешиваем. И теперь берем нашу муку и уливаем туда всю нашу смесь. Добро-добро венчиком вымешиваем, каб атрымалось такое густое тесто без комочков. И глядите, чему вось удобно рабіць гэта не вилкой, не лыжкой, а менавіта венчиком. Потому что можно вот так, бачите, со стенок сдымать. И все, что налипло, все, что было комочками, со стенок пераб'ецца у однородную массу. Нам трэба, каб атрымалася такая, ведаеце, масса, як сметана. Жидкая такая сметана, але абавязкова однородная. Таму удзеліце гэтаму час добры, каб добра все перабіць. Все, дастаткова. Отставляем гэта на 2 гадзіны. Але, ведаеце, у мяне няма 2 гадзіны, каб чакаць. Гэта я вам паказаў, як гэта зрабіць. А ўжо ў мяне падгатавана загадзя гэтае цеста. Таму мы адразу і прыступаем к прыгатаванню. Дадаем сюды вады, але ж дадаем вады па крыху. Адразу ўсё не дадаем. Там у опісу ёсць усе грамоўкі, можаце паглядзець. Паціху яго вымешваем, каб проста вада перамяшалася з нашым цестам. Карацей, трэба зрабіць цеста такім, каб яно было падобна на жидзенькі такі кісель, ведаеце, як у школах даюць. Я лічу, што менавіта бліны лепш за ўсё жарыць на патэльні для бліноў. Я думаю, вы са мной спрачацца не будзеце, але ведаеце, што прыгатаваць бліны можна на любой, абсалютна на любой патэльні. Галоўнае, каб вам было удобна перагортваць. Пад першы блін дадаем крыху алею, но толькі пад першы, бо у нашым цесце ў складзе ўжо ёсць алей. Таксама не забывайце, што калі смажыце бліны, заўжды цеста трэба перамешваць. Спачатку нагреваем добра, памяншаем газ, каб блін успеваў расцечься па патэльні і заставаўся тонкім. Вось, бачыце, нашыя бліны па краюшку пачынаюць залаціцца, таму ўжо іх можна так падцепляем, каб не прысталі. Так, першы у мяне, як звычайна, хоць ён і не комам, але ж, бачыце, такі не надта круглы, но гэта мы зараз паправім. Вось, бачыце, як толькі блін пачаў ужо катацца па патэльні, то яго ўжо можна здымаць. Зараз я пакажу. Бачыце, ён з гэтай стараны ўжо пачаў залаціцца, але ж яшчэ такі бледны. Гэтага дастаткова. Перакладаем яго на талерку цёмнай стараной уніз, каб зверху была вось наша последняя сторона, якой мы посмажили.
Ну і працягваем смажыць далей. Не забывайце, яшчэ раз нагадваю, не забывайце перамешваць перад кожным бліном. Так, набіраем, я ўжо трохі панаравіўся, вось, менавіта так мне трэба набіраць. Так, адразу ўсё цеста выліваем і хуценька распаўсюджваем па ўсей патэльні. Вось так, дастаткова. Хто-то можа казаць, што наліснікі, што за наліснікі? Гэта звычайныя бліны з начынкаю і ўсё. Але ж, калі вы даглядзіце гэта відэа да канца, вы зразумееце, чаму менавіта наліснікі, чым менавіта наліснікі адрозніваюцца ад звычайных бліноў. Так, вось бачыце, ўжо края падзалаціліся, таму можна так акуратненька іх падцепіць. Падцепіць. І раз, перавярнулі. З гэтага боку менавіта 15 секунд, больш не трэба. Яно так і прапячэцца, бо ўжо сам блін ужо гатоў, ён ужо прапёкся. Яго зараз толькі трэба закрыць, каб не было там мяккае цеста. Так, вось, ну бачыце, як я і казаў, як толькі блін пачаў скальзіць па патэльні, яго, вось, бачыце ён які прыгожы, яго ўжо можна здымаць і наліваць наступны. Вось вы толькі паглядзіце, якая прыгажосць у нас атрымліваецца. Яны вельмі тоненькія, бачыце, праз іх нават мае рукі відаць. Але ў той самы момант яны, бачыце, якія упругія, гібкія, не ламаюцца, мякенькія. Гэта адна з асабістасцяў менавіта наліснікаў. І ў той самы момант, глядзіце, яны жоўценькія, як сонейка. І я нават думаю, што сярод тых, хто глядзіць гэтае відэа, няма ніводнага чалавека, каму не падабаюцца такія смачныя і прыгожыя бліны. Але я дакладна ведаю, што сярод вас ёсць толькі 20% чалавек, хто глядзіць гэтае відэа з падпіскай. Астатнія 80 не падпісваюцца. Ну, ведаеце, калі вам падабаюцца гэтыя бліны і гэтае відэо, ну ўжо зрабіце мне прыемнае. Падпішыцеся, калі ласка, на канал. Вось тут вось кнопачка. Вось столькі бліноў у мяне атрымалася. Але майце на ўвазе, гэта двайная порцыя. Першую я гатаваў загадзя, а другую мы прыгатавалі разам з вамі. Цяпер трэба пад гэтыя бліны прыгатаваць начынку. Давайце зробім гэта прямо зараз. Змешваем наш тварог з яйкамі. І цукарам. Цукру дадаем на свой смак. Хтосьці любіць, калі надта сладкае, камусьці трэба, каб больш тварагу адчувалася. Я люблю, калі сладкае, таму і мне яшчэ і дзеці любяць салодкае. І вось калі ўсё гэта дадалі, трэба добра перадавіць ўсё гэта вілкай. Я тварог на бліны буду мазаць таненькім слоем. Таму мне важліва, каб ён быў такі, як мяккая паста. Зараз паспрабуем на цукар. Все дастаткова. Мне ўсё падабаецца. Начынка ўжо гатова. Давайце намазваць. Бярем так патрошечку. Ну, я думаю, лыжку на один блінчик хопіць. І вось я так размазваю по бліну. До краёў крыху не доходим. Так. Подворачиваем один краёк, другий краёк. Так. И плотненько. Так вот скручиваем. О, готовый налистник. Выкладаем пакуль что на дошку. Ну и робим так до того часу, пакуль ці бліны не скончацца, ці начинка. Ух, было складана, але я гэта здолеў. Вы только паглядзіце, якая гара бліноў у мяне атрымалася. Гэта не бліны, гэта цэлы скарб. Калі вы даглядзелі менавіта да гэтага моманту, настаў час ператварыць гэтыя звычайныя бліны з творагам у сапраўдныя наліснікі. Раней нашы бабулі, калі гатавалі наліснікі,
складывалі іх у чыгунок і тамілі іх у пячы. Але ў мяне чыгунка няма, да і ўвогуле у сучаснасці знайсці чыгунок даволі складана. Таму я буду складаць все ў глыбокі посуд для выпякання. Значыць, нам патрэбна нарэзаць наліснікі папалам і вылажыць іх слаямі у гэты посуд, прамазваючы ўсё таплёным вяршковым маслам. Вось такія маленькія наліснічкі у нас атрымліваюцца і выкладаем іх у посуд. Цяпер паліваем кожны слой таплёным маслам. І посыпаем цукаром. Таким чынам выкладаем усе слаі. Апошні слой высцелілі, пасыпаем яшчэ цукрам. Багата цукру. І выліваем астатняе масла. Цяпер накрываем гэта фальгой і дасылаем у печ 100-120 градусаў на цэлую гадзіну, каб яно ўсё пратамілася, прапіталася маслам, блінцы набухнуць і стануць такія смачныя, вы сабе не ўяўляеце. Ну вось. Гэта гадзіна здавалася мне бясконцай. Ну давайте ўжо хутчэй паглядзім, што ў нас атрымалася. На жаль, камера яшчэ не навучылася перадаваць пахі. Давайте спрабаваць. А у нас наліснікі ядуць са смятанай. Ну, это так реально вкусно. Вы самі ўсё бачыце, гэта неверагодна. Ну, гэта просто неверагодна. Гэта ні з чым нельзя параўнаць. Гэта не паддзельныя эмоцыі, вы ўсё бачыце, гэта непадробныя, гэта аж дух захапіла. Ну, а з вами быў, як заўжды, Ягор і канал Патэльня. Смачна есці, даражэнькія мои. Да пабачэння.